Калі дакладна быў пабудаваны гэты дом па вуліцы Савецкай 17 у гарадскім пасёлку Уваровіча Будакашалёўскага раёна, дакладна не ведае ўжо ніхто. Афіцыйная дата 1952 год, хоць па словах мясцовых старажылаў, узводзіць яго пачалі адразу пасля заканчэння Вялікай Айчыннай. Першапачаткова ён прызначаўся для мясцовага кіраўніцтва, але потым тут жылі і настаўнікі, і медыкі. Зараз будынак не толькі не прыстасаваны для камфортнага жыцця, але і уяўляе рэальную пагрозу для людзей. Усё ж такі ёсць у такіх дамах нейкі свой, асаблівы каларыт. Ну, дзе, напрыклад, убачыш яшчэ такую шырокую драўляную лесіцу. Праўда, жыльцы папярэджваюць, па некалькі чалавек на ёй лепш не стаяць, можа абваліцца. Ні вады, ні цэнтралізаванага ацяплення, ні газаправоду, нават так званыя зручнасці і тыя на вуліцы. Адзіны прызнак цывілізацыі – электрычнасць. Праўда, праводка такая, што лямпачкі хутка перагараюць. У апошнія гады вызначылася яшчэ адна праблема. У сцяне з'явіліся шчыліны, а цэгла больш не трымаецца на сваім месцы. Жыхары нават жартуюць, што дом можна разабраць уручную. У гэтым годзе адпаведную экспертызу зрабілі супрацоўнікі Беларускага дзяржаўнага універсітэта транспарту, пасля чаго дом прызналі аварыйным. Там балкі перакрыцця дзеревянныя. Это самые несущие конструкции. Это они там прогибы были, жучками поедены. Там идет промерзание даже по стенам. Там чуть первое промерзание, мы видели там сырость. И люди, ну я не знаю вообще, как они там жили. У Будакашалёўскім районе найбольш значныя праблемы з аварыйным жыллём былі ў гарадскім пасёлку Уваровіча. Для іх вырашэння на працягу 5 апошніх гадоў тут пабудавалі 4 новыя шматпавярхоўкі. 2 тыдні таму жыльцам апошняй у гарпасёлку Аварыйкі выдалі дакументы на новыя кватэры. У сям'і настаўніцы мясцовай школы Людмілы Мельніковай жылая плошча павялічылася амаль утрая, чым жанчына вельмі задаволена і ўсё яшчэ параўноўвае гэтую камфортную кватэру з былым жыллём. Цяпер, кажа, ні на галаву нішто не зваліцца, ні падлога пад нагамі не зламаецца. Большая кухня есть, куда пригласить гостей, поставить большой стол, вот, собраться, большой компанией дружной, веселой, без опасения, что с потолка что-то посыпется. Счастье, большая кухня – это счастье для любой хозяйки. Олег Сентюров, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Будакашалёвский район.